Все, О, у тебя... Не знаю, как ты. у меня нога уже затекла. А как мне, когда? Ой, идет прямо. Все, отлично. А звуки есть? У меня без звука текает. Блин, с графон. Раз, два, три. Раз, два, три. Есть звук. Все, это... Подожди, а как его выключить? Со звуком. Фига со звуком. Пошли. Все, пошли походим. Ой-ой-ой.
Похваленный Иисус Христос. А где это наши дети все? А ну-ка все вперед, идем. Близко алтаря. Все выходим из лавочек. Вот так, хорошо, молодцы. Все пришли? Что-то мало вас все равно. А что так мало вас? Ну все, давайте привітаємося з Паном Єсусом. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Niechaj będzie pochwalony przy najświętszy sakrament, prawdziwy ciało i grzech Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy najświętszy sakrament, prawdziwy ciało i grzech Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy najświętszy sakrament, prawdziwy ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Давайте еще пару минут осталось до Святой Мши. Давайте с вами подумаем, за кого мы будем молиться, хорошо? Хорошо подумайте. Все наши турботы, справы. Але также так потрібно дякувати Богу, да? І сьогодні великое свято, свято Єсуса Христа, Володара свету. Да, любите песню «Ты наш цар», пам'ятаєте? Наверняка сьогодні наша молодь буде виконувати, може, її. Так само будемо співати, що нашим царом, володаром з'являється Єсус Христос. Добре, давайте в тишині подумаємо, за кого ми помолимося.
Тебе. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. Вітаю усіх, дорогі брати і сестри, давно не бачилися. Вітаю всіх дітей на сьогоднішній Евхаристії. Сьогодні, дорогі брати і сестри, маємо урочистость Пана нашого Єсуса Христа, Володара світу. Сьогодні, можна так сказати, що сьогодні закінчуємо год. Хтось каже, кінець года завжди 31-го на 1-го, і розпочинаємо новий год. Але у костелі сьогодні, дорогі брати і сестри, ми закінчуємо літургічний год. Гэта астатні тыдзень будзем разважаць аб канцы гэтых часоў і будзем ужо ад наступнай нядзелі распачынаць нядзелю Адвента. Распачнем прыгатаўляць нашы сэрцы да нараджэння нашага Пана Езуса Христа. Сёння таксама, дарагія браты і сёстры, гэта нядзеля семінарыйная. Сёння асаблівым чынам молімся за нашу вышэйшую духоўную семінарыю. Молімся за нашых клерыкаў, за выкладоўцаў, за рэктара, за ксяндзоў, якія таксама даюць гэтую навуку для нашых клерыкаў. Таксама молімся і за нашых клерыкаў з нашай парафіі. Маем іх 4. І просім добрага Бога, каб не забракла гэтых святароў на жніве Пана. Таму, дарагія браты і сёстры, сённяшнія ахвяры, якія мы зложым падчас стацы, будуць прадвызначаныя для нашай духоўнай семінарыі. Таму асаблівым чынам прашу вас падтрымаць нашу семінарыю, бо мы маем гэтых нашых клерыкаў, каб яны таксама маглі развівацца, вучыцца, быць адукаванымі і таксама ісці і будуць несці гэтае Слова Божае ўсім людзям, да якіх пашле іх Пан Бог. Таму падтрымайце нашых клерыкаў і нашэйшую духоўную семінарыю. На пачатку святой мшы, дарагія браты і сёстры, прадставім добраму Богу нашы інтэнцыі і просьбы, з якімі сёння прыходзім да Яго. Дорогие детки, давайте сейчас подумаем, за кого мы хотим особенным образом помолиться, да? Наверняка каждый из вас носит в сердце свои важные интенции, да, за кого хочет помолиться, может, за маму, за папу, за дедушку, а может, кто-то действительно болеет сейчас, потому что очень мало вас сегодня, как-то очень даже мало. Да, помолимся, может, за тех, кто сейчас болеет, да, чтобы Пан Бог дал скорейшее выздоровление. Давайте в эфире этой такой тишины помолимся за особенным образом. Я спрабую гэту найсвяцейшую ахвяру за памерлых страчынскую Генуэфу і Леона, просячы добрага Бога, каб прабачыў усе іх грахі і даў жыццё вечнае ў небе. Перапросім цяпер Пана Бога за нашыя грахі. Спавядаюся всемагутнаму вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкою, словом, учинком і занепанням. Вина, моя вельми великая вина. Святых і вас, брати і сестри, це за мене да Пана Бога наш. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вічного. Христе,
Всемогутный вечный Боже, Ты все пожадал обновить у Своим наимилейшим Сыне Владарю свету. Ученика пусть все створенное, вызволенное из неволи и греху, служило Тебе и без конца Тебе прославляло. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе, владарицю едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророки Даніеля. Бачу, я у ночных візіях, вось разом з облоками небесними ішоў нібы сын чалавечы. Наблізіўся ён да старадаўняга і быў паведзены да яго, і дадзена яму была улада, і гонар, і валадарства. І ўсе народы, плямёны і мовы служылі яму. Улада ягоная, вечная улада, якая не адымецца, і валадарства ягонае не будзе знішчана. Гэта Слова Божие. Свету мацаваў, што не пахіснецца, адгэтуль трон твой непахісны, ты існуеш спрадвеку. Пан валадарыць, ён апрануўся ў веліч. Сведчанні твае вельмі праўдзівыя, дому твайму належыць святасць на доўгі
Читання книги Апокаліпсиса святого апостола Яна. Ласка вам і спокой ад Єсуса Христа, верного сведки, першородного сярод померлих і першого сярод земних владаров. Тому, хто любить нас і хто про свою кров визволив нас ад наших грехов і учинив нас владарством і святарами для Бога і Отца Своего, Йому хвала і моц на веки вечные. Амен. Вось Ён приходить за блоками, і кожне вока убачить Його, і усе тие, хто Його протяв, і будуть оплакувати Його усе покоління землі. Так, амен. Я Альфа і Омега, каже Пан Бог, які ёсць, які быў і які приходить, усемагутны. Гэта Слово Божие. Благословленный той, кто приходит у имя Пана. Благословленное владарство Отца нашего Давида, якое надыходить. Аллилуйя, аллилуйя. Приглашаю сейчас всех деток сюда ближе. Может, еще где-то в костеле потерялись. Кто еще не потерялся, то приходите сюда ближе. Не бойтесь. Не бойся, приходи сюда. Нет? Не на шагу от мамы, правда? Только с мамой. Молодец. Дорогие детки, давайте сейчас послушаем, что сегодня Иисус Христос хочет нам рассказать. Что-то про короля и королевство. Послушаем внимательно. Будете внимательно слушать, и опять будете летать. Где-то в одно ухо влетит, второе вылетит. Да? Давайте послушаем. Пан с вами. Читание Святого Евангелия паводле Яна. Молодцы. У той час Пілат спытаўся ў Езуса: «Ты король юдэйскі?» Езус адказаў яму: «Ці ад сябе ты кажаш гэта, ці іншыя сказалі табе пра мяне?» Пілат адказаў: «Ці ж я юдэй? Твой народ і першасвятары выдалі цябе мяне. Што ты зрабіў?» Езус адказаў: «Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б з гэтага свету было маё валадарства, то слугі мае заступілі быся за мяне, бо я не быў выдадзены юдэям. Каб я не быў выдадзены юдэям, але цяпер маё валадарства не адгэтуль». Пілат сказаў яму: «Значыць, ты король?» Езус адказаў: «Ты кажаш, што я король. Я для гэтага нарадзіўся і для гэтага прыйшоў на свет, каб засведчыць о праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае голас мой». Гэта слово Пана. Ну что, как ваши дела? Уже руку тянешь? Хорошо? Не болеете, все хорошо у вас? Давно с вами не виделись, правда? Давно с вами не виделись уже? Хорошо. Скажите, кто из вас видел короля? Короля видели? Ну, наверное, в мультиках, в фильмах, да, в сказках. Все видели, правда? Какие атрибуты у короля? Что должно быть, чтобы сразу же сказать: вот, это 100% король? Ну что, самое первое, самое распространенное. Что у короля есть корона. Первое есть, корона, хорошо. Плащ. Так, есть. Трон. Трон. Иногда есть меч. Меч, хорошо. Своя территория. Хорошо. Давай ближе. Вот. Замок. Да, хорошо. Что еще? Давайте, девчата. Слуги. Щит. Щит, да. Не с английского. Богатство. Богатство. Хорошо. Королева. Королева. Что еще? Ну?
Войны. Войны. Принц. Принц. Хорошо. Мы сейчас сказали типичного короля, описали типичного короля. Но сегодня мы говорим, что Иисус Христос тоже король. Он тоже наш король. Иисус Христос. Обратим внимание. Вот у нас есть фигура Иисуса Христа. Вы сказали, что у короля должна быть на голове что? Корона. Смотрим. А там что? Корона какая? Терневая корона, да? То есть, да, которую слуги, то есть римляне вбивали. Хорошо. Несостыковка. Вы сказали, что у короля должен быть плащ. А здесь есть плащ? Нету. Да, практически полуобнажен. Вы сказали, что у короля есть трон. А у Иисуса что? Крест. Да, трон его крест. Опять несостыковка. Кто внимательно слушал сегодняшнюю Евангелию, то Иисус Христос сегодня очень правильную вещь сказал. Что-то Он такое очень правильно сказал. Интересно такое, что мое королевство, мое володарство не отсюль. Мое королевство не отсюда. Поэтому, когда мы думаем, что Иисус Христос, как типичный король, должен быть с короной, да, с плащом, на коне, рыцарь с мечом, да, с щитом, то нет. Наш король, Иисус Христос, немного другой. Его королевство – это небеса. Его королевство, Его слуги – это все мы. И очень важно, что Его оружием является любовь. Вот что самое главное. У Иисуса Христа самое главное оружие – это любовь. Что Он всех людей любит. Неважно, какие они бы ни были. Он всех одинаково любит. Всех, и вас, прежде всего, очередь. Хорошо. Смотрите. И это очень важный момент, что Иисус Христос любит каждого из нас, потому что Он наш король. Он все сделает для того, чтобы каждый из вас был счастлив. Сегодня я тоже вам кое-что принес. Сергей, дай. Что там? Крест. Крест так звучит? Нет. Ну, хочешь ты, давай, говори. Колокольчик. Колокольчик. Не угадаете. 100% не угадаете. Что-то металлическое. Да, что-то металлическое, это правда. Копейки. Не ложка. И не ложки. Вилка. Откуда узнал? Что-то принес. Ключи, правда? А для чего нам нужны ключи? Открывать дверь, согласна. А для чего еще? Ну, чтобы закрывать, правильно. Открывать и закрывать. Смотрите, у нас есть ключи. Ключи – это тоже символ власти. Представьте себе, что ключи – это символ власти. Ну, потому что, смотрите, у меня есть дом, я который могу открыть и сказать «проходите». И могу то же самое закрыть и сказать «ха-ха, не войдешь, все, я в домике, больше не войдешь». Это мой замок. Смотрите, эти ключи тоже есть символ, имеют очень силу. Мы сказали, что Иисус Христос наш король, и у Него есть власть. В каждом нашем сердце, дорогие детки, есть 3 замка. Есть 3 замка, которые Иисус Христос может открыть. И смотрите. Первым ключом Иисус Христос открывает в вашем сердце добро к другому человеку. Может открыть добро к другому человеку. Как быть добрым к другому человеку? Кто мне подскажет? Мы с вами уже рассуждали на эту тему. Но как быть добрым к другому человеку? Дать мелочь. Не грешить. Не грешить. Помогать. Обзываться можно? Я хотела сказать. Ну, что еще? Кто еще хочет что-то сказать? Хотите там шо? Смотрите. То есть делать добрые дела. Это очень важно. Да, делать добрые. Когда мы хотим добрые дела будем делать, мы позволим Иисусу открыть первый замок нашего сердца. Да, это быть добрым человеком. Это самое первое. Второй ключ открывает наш замок молитвы. Что такое молитва? Кто мне подскажет? Ну, давай. Это самая крутая дефиниция. Давай. Разговор с Богом. Разговор с Богом. Угу. Смотрите. Ну, давай. Крещение. Крещение, да. Мы становимся христианами. Можем тогда в полноте общаться с Богом. Хорошо. Смотрите. Мы говорим, что молитва – это диалог с Богом. А какие вы знаете молитвы? Витай Мария. Ага. Отче наш,
Они ли Божии? Ну, давай. 10 Божьих заповедей. Смотрите, это все очень важное, это все очень крутые молитвы. Это самые важные молитвы. Но смотрите, если мы говорим, что мы общаемся с Паном Богом, то ведь мы же не общаемся с подругами так. «Отче наш, здравствуй, Мария, хвала Отцу». Да? Не общаемся ведь мы так, правда? Как мы общаемся с друзьями? Привет, как дела? Хорошо, да? Смотрите, если мы говорим, должны мы говорить, что молитва – это диалог, так и говорите с Богом. Когда вы, дорогие детки, сказали, Пане Боже, спасибо большое, что сегодня крутой день был, что я сегодня здоровенький вернулся домой. Спасибо тебе, Пане Боже, что сегодня я получу хорошую отметку. Говорите так с Паном Богом? Не говорите, да? По вечерам так говоришь? С папой так говоришь? Молодец. Смотрите, очень важно благодарить Пана Бога за то, что вы имеете. Смотрите, очень важно, даже сами задайте себе вопрос. Когда мы последний раз говорили, Пане Боже, спасибо большое, что у меня есть руки, ноги, носик, ушки, ротик, глазки. Потому что многие и этого не имеют. Кто-то может быть незрячим, глухонемым, у кого-то нет рук, ног и так далее. За все это надо благодарить. Когда вы последний раз сказали, Пане Боже, спасибо большое за мою маму, которая столько с утра встает, завтрак нам готовит, меня по утрам всегда будит, да, за то, что обнимает, люлеет, целует меня, всегда мне поможет. Когда я последний раз говорю, папа, Пане Боже, спасибо за моего папу, который так работает усердно, так старается для меня, для нашей семьи. Детки, это очень важно. Наши родители очень крутые. Они все для вас делают. Поэтому сегодня даже вечером придите и скажите, Пане Боже, спасибо тебе большое за моих родителей. Они такие классные у меня. Они все для меня делают. Парни, не общаемся сейчас, разговариваем. Да? Это очень важно. И поэтому второй ключ, он открывает эту дорогу, то есть открывает наш замок молитвы. Просто простыми словами говорите, Пане Боже, спасибо тебе большое. Спасибо тебе большое за все, что у меня есть. Да, каждый день. И последний ключ очень важен. Без этого ключа мы не откроем полностью наше сердце. Этот ключ открывает замок Царства Небесного, то есть рая. Иисус Христос, этот ключ очень важен для Него. Чтобы открыть третий замок, надо, чтобы открылись первые два. Быть добрым человеком и всегда молиться к Пану Богу. И тогда мы сможем открыть третий рай, быть святыми. Потому что Пан Бог призвал всех ваших родителей, вас и меня стать святыми. Быть святыми. Это самое первое призвание, которое нам дает Господь Бог. Стать святыми. Чтобы войти в это Царство Божие, в небо, мы должны быть, первое, добрыми, хорошими людьми. Второе, тоже уметь молиться. Благодарить за все, что имеем от Пана Бога. Ну, давай, что ты хочешь сказать? Третье, читать Библию. Читать Библию. Читать Библию, да. Поэтому, дорогие детки, постарайтесь, когда сегодня вернетесь домой, пообещайте мне, когда вечером встанете на молитву, можете просто пережигнаться и сказать, Пане Боже, спасибо за сегодняшний день, спасибо за моих маму, папу, дедушку с бабушкой, да, за то, что у меня есть такие хорошие. Прости, Боже, что я всегда иногда вредничаю к моим родителям, да, что, может, плохо себя порой веду, но я очень благодарен за своих родителей. Хорошо? Договорились с вами? Поэтому, дорогие братья и сестры, тоже помните о том, что, дорогие родители, больше к вам это, что вы являетесь этим ключом и этим замком для своих детей. Вы конкретно открываете эти двери для своих детей. Двери молитвы, двери веры. Открываете этот замок тоже присутствие Бога в моей семье. Если не вы, но дети неоткуда-то будут брать, черпать это все. Именно вы открываете им эту дорогу. На вас лежит большая ответственность. И сегодня тоже, как я уже говорил, дорогие братья и сестры, сегодня семинарийный день. Сегодня мы особенным образом молимся за наших клириков, за нашу семинарию, за наших преподавателей. Поэтому тоже, дорогие братья и сестры, сегодня особенным образом помолимся. Сегодня также святой ксенц-ректор прислал нам тоже свой лист, послание, которое тоже благодарит всех вас за ваши молитвы, за вашу материальную поддержку, чтобы не вы, к сожалению, мои дорогие братья и сестры, не удержалась бы наша сегодняшняя семинария. И поэтому очень важно, дорогие братья и сестры, молиться дальше о новое призвание,
Знаете, очень хорошо, что когда у нас есть священники, которые вот сегодня стоят перед вашими детьми, которые тоже учат и молодежь, и детей, и вас тоже, братья и сестры. Но может настать такой момент, когда и их не будет, если мы перестанем молиться. Знаете, очень часто такое, когда Ксенц говорит, давайте помолимся за наших семинаристов. Да-да, можем сейчас помолиться, потом забываем, а может кто-то другой пускай молится. Я постою где-то в сторонке. Нет, мои дорогие братья и сестры, это общее дело. Если мы не будем молиться за новое призвание, то может быть так, что ксензов нам не хватит. Поэтому молитесь, дорогие братья и сестры. Благодарите Бога за тех священников, которые есть. Молитесь, чтобы они дальше выдержали в своем призвании, как святеры. И тоже просите доброго Бога, чтобы призвал новых со своих семей, новых священников. Дякую Богу, в нашей парафии уже столько священников вышло, и сейчас учатся 4 наших клирика. Поэтому молитесь дальше, чтобы Бог призвал новое призвание до священства и закона. Аминь. Визнаємо нашу віру, віру одиного Бога, всемогутнього. Бога от Бога, тло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного. Одиносудного Отцу, праз якого усё сталося, и Он для нас, людей, для нашего збавлення, зышоў з неба и уцеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжаваны так само за нас при Понтскім Пилате, был замучены и похованы, и на 3-й день воскрес поводле Писания, и узышоў до неба, сядзіць праворуч Отца, и зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца и Сына походить, якому разом з Отцом и Сыном, який промовляв праз пророков, веру один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Праз Ісуса Христа, владара сусвету, який нас збавіў і паклікаў да свайго владарства, даверым Богу ў малітве, просьбе касцёлаў усяго свету. Молюся святы касцёл, каб ён вёў людзей да владарства Христа, дзе пануе еднасць і любоў. Тебе просім. Молюся святого Отца, каб яго апостольская паслуга садзейнічала перамозе добра ва ўсім свеце. Тебе просім. Молимся за ўсе народы, якія перажываюць трагедыю войнаў і нянавісці, каб яны адкрылі свае сэрцы на прабачэнне любоў імя Христа, владара сусвету. Тебе просім. Молимся за людзей, якія павінны прымаць вельмі адказнае рашэнне, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Тебе просім. Молимся в інтенцыі святой мшы за Страчынскую ГНФу і Леона, просячы добрага Бога, каб прабачыў усе іх грахі і прывёў владарства небеснае. Тебе просім. Молимся таксама за нашу семінарію, каб добры Бог вёў тых клерыкаў, якія сёння знаходзяцца ў семінарыі, каб яны не згубілі свой дар паклікання, і молимся таксама о новае, лічнейшае паваланне да службы капланскай і законнай. Тебе просім. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы, нягледзячы на цяжкасці, умелі захаваць моцную веру, надзею, любоў. Тебе просім. Боже, стварыцель неба і зямлі, Ты хочаш усіх людзей сабраць у сваім валадарстве любові. Выслухай малітвы Твайго касцёла і ўчыні, каб мы плённа садзейнічалі
пашырэнню Твайго валадарства ў свеце праз Хрыста, Пана нашага. Как я уже казал, дорогие браты и сестры, сегодняшние аквяры будут призначены для потребов высшей духовной семинарии. Дякую вам за ваши аквяры. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Пан Бог Всемогутный. Пани наш Боже, мы складаем Тебе ахвяры поеднания и примирения. Покорно Тебе просим, как Твой Сын, одари все народы едностью и с упокоем, який живе владарить на веки вечные. Пан с вами, у горы сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна, гэта справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, Всемогутны, Вечны Боже. Ты свайго адзінароднага Сына, Пана нашага Езуса Христа, намасціў алеем радасці на вечнага святара і валадара сусвету, каб Ён завяршыў таямніцу адкуплення чалавечага роду, ахвяруючы самого сябе на алтары крыжа, як беззаганную ахвяру прымірэння, каб прыняў пад сваю ўладу ўсё стварэнне і перадаў бясконцае велічы Тваёй вечнае і паўсюднае валадарства, валадарства праўды і жыцця, валадарства святасці і ласкі, валадарства справядлівасці, любові і супакою. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостола Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усемагутны Божа.
Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, абвяшчаем смерць Тваю, Пане Jesу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали его в любови разом с Папом нашим Франциском, Біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага свету, і дозволим убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вечним у єдності з Найсвятейшою Богородицею, Панною Марією, со святими апостолами і всіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святым будь имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усього злога, дай ласкаво супокой дні наші, допоможи, каб у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від греху
і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мою даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарыць яго супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, не варты, каб ты вошел да мяне, але скажи толькі слова, і будзе ўздароўлена душа моя.
Молимся.
Небесный Ойче, Ты насытил нас хлебом, який дає життя вечное. Учини, как мы с радостью были послухмяные Христу Владару сусвету, и вечно жились Ему небесным володарстве, який живей володарись на веки вечные. Пане Єсу, про заступництво Марии, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіку довіру, який опікувався Тобою після народин. Прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духово хочу усыновить, і якое знаходиться в небезпеці аборту. Прошу, дай як батькам Бог відвагу, каб вони не згубили свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ты сам гэта дитяті предвизначив. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы на гэты тыдзень. Святы Ружанец просім правесці наступныя ружанцовыя групы ў панядзелак нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі, у аўторак Маці Божай Чэнстахоўскай, у сераду каралевы веравызнаўцаў, у чацвер Маці Хрыстовай, у пятніцу звеставання панскага, у суботу Маці Божай Тройчы Прадзіўнай, а ў нядзелю о 18 гадзіне каралевы пабожных школ. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем сёння ўрачыстасць Пана нашага Езуса Хрыста, валадара сусвету, дзень малітвы ў інтэнцыі выхавацеляў, выкладчыкаў і семінарыстаў вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Ахвяраванні, якія ў гэты дзень збіраюцца падчас святых імшаў, будуць прадназначаны на патрэбы вышэйшай духоўнай семінарыі. Вялікі дзякуй за вашу ахвярнасць і адкрытыя сэрцы. 30 лістапада свята святога Андрэя Апостала, 1 снежня, першая нядзеля месяца адарацыйная, пасля святой імшы о 9 гадзіне выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, вяночак да Божай міласэрнасці і адарацыя да 13:00, пасля святой імшы урачыстае благаслаўленне і змена ружанцовых таямніц. Наступная нядзеля – гэта першая нядзеля адвенту. Распачнем перыяд адвенту, час радаснага чакання і падрыхтоўкі да святаў Божага нараджэння. Касцёл заахвочвае кожнага верніка ў перыяд адвенту засяродзіцца над сваімі адносінамі з Богам і людзьмі, над сваім духоўным жыццём, каб перажыць гэты час пабожнай утрэзвасці. Гэта таксама пачатак новага літургічнага і душпастырскага года. Канферэнцыя каталіцкіх біскупаў Беларусі вырашыла, што ў 2025 годзе тэмай новага пастырскага года будзе сугучны ён дэвізу святога юбілейнага года ў касцёле. Дэвіз гэты гучыць так: «Пілігрымы надзеі». Юбілей 2025 года стане 27-м чарговым юбілеем у гісторыі касцёла. Юбілейны альбо святы год адзначаецца ў касцёле кожныя 25 гадоў і пачынаецца 24 снежня з 1423 года. Афіцыйная ўрачыстасць суправаджаецца абрадам адкрыцця святых дзвярэй у базіліцы святога Пятра, а таксама ў юбілейных касцёлах. Варта таксама звярнуць увагу на біблейскі кантэкст юбілейных гадоў. Гэта час на вяртанне адпачынку, які прыходзіць кожныя 25 гадоў, калі чалавек уступае ў больш глыбокія адносіны з Богам, самім сабой і стварэннем. Гэта час абнаўлення нашага жыцця, магчымасць пасеяць тое, што дазволіць вярнуць нам давер і аднавіць чалавечыя адносіны. У закрыстыі можна набыць календары на 2025 год. Таксама ўжо ёсць свечкі Карытас, купляючы якія мы ўключаемся ў традыцыйную акцыю дапамогі дзецям, якія знаходзяцца ў патрэбе, сіротам, дзецям з малазабяспечаных і шматдзетных сем'яў, дзецям і моладзі з інваліднасцю, каб яны яшчэ больш маглі таксама адчуць атмасферу святаў нараджэння Пана. Таксама з наступнай нядзелі будзе магчымасць набыць аплаткі на вігілейны стол. Пры выхадзе з касцёла можна набыць новы нумар дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця».
З 29 лістапада па 1 снежня ў касцёле звеставання Найсвяцейшай Панны Марыі ў Гродна, гэта брыгіцкі касцёл пры вуліцы Карла Маркса, 27, душпастырства цвярозасці Гродненскай дыяцэзіі праводзіць рэкалекцыі цвярозасці. Запрашаем прыняць удзел усіх зацікаўленых. Падчас рэкалекцыі 29 лістапада ў 18:45 кантактныя даныя можна атрымаць у закрыстыі. Таксама невялікая аб'ява для моладзі. У наступную суботу, 30 лістапада, адбудуцца так званыя андрэйкі для моладзі, заканчэння вось гэтага звычайнага літургічнага перыяду падрыхтоўкі да адвенту. Заахвочваю моладзь, 19:00 субота наступная, прыйсці і альбо больш дакладную інфармацыю альбо ксяндза Андрэя, альбо ксяндза Дмітрыя атрымаць адносна вось моладзевых андрэяк, такога вясёлага заканчэння звычайнага перыяду. Заахвочваю моладзь да удзелу ў гэтым. Таксама дзякуем вам, дарагія браты і сёстры, за малітвы і ахвяраванні, якія складаеце на ўтрыманне нашай святыні. Нахай добры Бог усіх шчодра узнагародзіць. На тыдзень працы і абавязкаў прымем Божае благословенство. Я, може, ще хотів би трошки хвилинку вашого часу зайняти. Дорогі брати і сестри, хотів би подякувати вам. Може, хто ведає, не ведає, у минулий понеділок відбулася моя защита докторської дисертації, яку я щасливо оборонив. І ксьонз Дима дзвонив, ще казав, що ксьонз Андрей, не переживай, не клопотися, усі за тебе молилися тут. Тому, дорогі брати і сестри, велике дякую вам за гэтую малітву. І так само адчуваў яе. Яшчэ ксёндз біскуп перад абаронай кажа: не перажывай, пол дыяцэзі за цябе мотліцца. Таму 1,5 гадзіны я доктар. Але доктара не ў сэнсе, што цяпер можаце звяртацца да мяне па рэцэпты і лячэнне. Ну, духоўнае лячэнне магу яшчэ ўдзяліць, але рэцэпты не могу выпісаць. Гэта навуковая ступень. Таму, дарогія браты і сёстры, яшчэ раз вам вялікі дзякуй. Великий дякую вам за ваши молитвы. Дякую. Да, молодь учора подарила мне стетоскоп дзіцячы, але гэта не тое самае. Прыміце Божье благословение. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа, дякуєм Пану Богу. Господь мой, так було завсёды, Ты, Господь мой, завсёды буде так. Ты, Господь, что скарает все народы, Несу Твои перемогистя. Ты, Господь мой, так було завсёды, Ты, Господь мой, завсёды буде так. Ты, Господь, что скарает все народы, Несу Твои перемогистя. Тебе, мой Бог, хочу хвалить, Тебе своим жизнью служить и обещать Твою хвалу всему свету. Тебе, мой Бог, хочу спевать, Тебе пути сердца вывышать и обещать Твою хвалу всему свету. Ty, Gospod mój, tak było zawsiody. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.